Наўрад ці вы задаваліся пытаннем, а ці існавала рок-музыка ў Балгарыі ў 60-70-х. А я вось дык задаваўся. Ну і вядома, што існавала. І адным з самых паспяховых гуртоў у Балгарыі лічыцца Штурцыта, што перакладаецца як цвыркуны. Гурт быў створаны ў Сафіі ў 67-м, і сафійскія цвыркуны сталі такім балгарскім адказам ліверпульскім жукам. Свой першы паўнавартасны лонгплэй яны запісалі ў 76-м, а падчас запісу другога да калектыву далучыўся спявак і клавішнік Валдзі Тоцаў, пад уплывам якога гурт пераарыентаваўся ад такога ранняга погуку да амаль што сапраўднага прог-рок гучання. У 90-х Штурцыты выпусцілі сінгл «Аз-7 просто чалавек», які стаў гімнам балгарскай дэмакратыі. Там ёсць такія словы, я проста перакладаю даслоўна. А я не экстрэміст, я не тэрарыст, я не камуніст, я не шавініст, я проста чалавек. Я люблю твои рукі, якія заклікаюць да свабоды. Я ненавіжу ўсіх тых, хто перашкаджае мне быць чалавекам. Двукосці закрываем і слухаем песню з першага альбома «Падаруй мне крыху». Пяшчоты.